Добрый день усім добрым людям. Вось, наконец-то мы атрымалі запцацкі, якія прыйшлі нам сяброўскай краіны, хоць там і санкцыі, тое сёе, але, дзякуй Богу, прыйшлі. Гэта стойка стабілізатара ад нейкага аўто амерыканскага. Амерыканскі аўтапром іх робіць. Ну, для амерыканскага аўтапрома іх вырабляе вось гэтая Дельфі. Гэта стоечка, яна не родная для айдзіхі. Таму сын шукаў яе па праграме падбору, каб яна была аднолькавай даўжыні. Вось 30,2 мм. Вось 302 мм, так. Потым павінны быць угол аднолькавы, таму што яно, калі вы пабачыце, вось тут яно не паралельна сабе знаходзіцца в гэтыя вузлы. І адзінае адрозненне тое, што вось гэтая разьба, яна даўжэйшая, тут карацейшая, шаг разьбы розны, тут відаць 1,25, а тут хутчэй за ўсё 1 гэты крок разьбы, так. І тут можна контрыць, трэба контрыць пры дапамозе звязды, а тут у нас уже шасціграннік можна контрыць, каб трымацца. Так яно выглядае дастаткова файна, а яшчэ адрозненне, яна цалкам з металічнага корпуса. Вось тут добра бачна, і толькі тут устаўкі, дзе знаходзіцца сам шар. Калі тут у нас пластикавае ўсё, і вось калі трубку мы разрэзалі, паглядзелі, тут просто трубка. Ну і па вазе гэтая вось больш такая важкая, больш упэўненая ў жыцці. Зараз мы іх усталюем і пакацім наступны 40 000 кілометраў. Усім всяго найлепшага.